яны правялі выбары, дэмакраты, яны адбылі ўладу, здабылі так, яны ўтварылі свае ўрады, і яны ўжо дзейнічаюць на дзяржаўным узроўні. А мы асталіся на апазіцыі. Ім трэба ўжо кантачыць з нашым урадам, з нашым парламентам. Они не могут с ними контачить, потому что они их ненавидят, это коммунисты. Это номенклатура, они называют Ландбридса фашистом. Ну як же Ландбридс будет с ними контачить? А с нами, ну, может быть, ну, были там контакты, а что мы можем вырашать? Мы оппозиция, а они урад. И вот, когда вот это отбылось, значит, и порвались сувязі. Вот такая. И тут вот вельми важно ісці ва унісон. Я маю на увазі Украина и Беларусь. Вот. Цяпер у пэўнай ступені такія вот магчымасці ёсць. Агульная пагроза вельмі вялікая, так? Потым набылі ўжо пэўны вопыт. Таму што ў пачатку, вот, у 89-м, асабліва 91-й год, калі рэферэндум, незалежнасць, я вельмі часта сустракаў і на Беларусі, всюды, і на Ўкраіне людзей, якія былі пад уплывам эйфарыі. Значыць, яны тут, нават я чуў, вялікая Украіна, все, мы тут, значыць, іх, яны такія былі, вот у гэтым вот экстазе, што атрымалі незалежнасць, у іх кружылася галава. Вот. Это я бачыў на свае вочы. Цяпер ужо ёсць вопыт, прайшло кружэнне галавы, і людзей уже тыя пашлі, якім галава кружылася. Цяпер ужо сітуацыя другая. І вот на аднолькавых узроўнях ёсць магчымасць вот эти контакты наладжваць. І ёсць разуменне гэтага. Ёсць разуменне, хаця вагавыя катэгорыі не тыя, таму што мы фактычна на нелегальным становішчы ўвесь час фактычна працуем. Беларускі народны фронт. І фактычна без сродкаў. Я кажу, з захаду ні аднаго цэнта. Вот. Унутраных паступленняў амаль няма, таму што слядзяць за кожным чалавекам. Ніякі бізнесмен не можа. Цяпер закрылі рахункі у нас, закрыто ўсё. І тым не менш дзейнічаем, ну як дзейнічаем? З голымі рукамі ідзём на этих падонкаў у бронежилетах. Вот і ўсё. То есть пробиваем сваёй крывёй вот свой протэст. Таму што і закрытая прэса ўсё. І не змагаемся вот таким чынам. І стараемся неяк наладзіць вот і это самые там і лістоўкі, прэсы шукаем некія сродкі, ўсё. Вот у якой сітуацыі змагаемся мы. Но тым не менш, гэта вот я кажу, сфера ўзровень адзін. Калі, скажем, рух будзе ўжо на ўзроўні улады, так, калі ён сфармуе ўрад усё, тады ўжо кантакты паміж намі будуць вельмі цяжкія. Хаця лагічна, здавалася б, так сказаць, але такая логіка палітыкі. Так вот цяпер трэба закладваць такія глыбокія сувязі і адзінства, пакуль, кажуць, мы на адным узроўні, каб ісці разам, каб перайсці адначасна на другі ўзровень. Калі мы перайдзем на другі ўзровень разам, тады мы зможам ажыццявіць усе нашыя ідэі і ўнутраныя, а мы ўзаемазвязаны, таму што агульны ўсход у нас, так сказаць, агульная палітыка на ўсходзе, вот, і захад тое самае. І зараз вот сітуацыя такая, што і Польшча пачынае разумець сваю ролю. Прайшоў перыяд эйфарыі таксама. Вот. І цяпер усе польскія палітыкі, з якімі я сутыкаўся, яны нармальна ўспрымаюць і разумеюць, што трэба каардынаваць палітыку паміж Украінай, Польшчай, Беларусяй. Камітэт СТУ з рухам ужо заключыў там пагадненне, мемарандум, усё. Значыць, это абсалютна правільная палітыка. І Беларусь заўсёды да этого далучыцца, калі яна будзе на адпаведным узроўні. Калі застаецца ў сферы ўздзеяння Расіі, значыць, сітуацыя зусім будзе некарысная. Вот. Так што, гаворачы пра сувязі, вот, трэба іх наладжваць на адным узроўні, калі мы знаходзімся ў адным узроўні. І асабліва істотна, яны, як кажуць, вымагаюць быць, гэта тады, калі ідзе агульная пагроза. Вот цяпер гэта агульная пагроза ёсць. Вот. І, конечно, тут вельмі істотна зараз нам правильно координуватися. Ось, згадуючи 91-й рік, як укладався новий договір, і чому його, союзний договір, чому він не був укладений, попри те, що відбулося ГКЧП? Тому що Горбачов хотів заховати Совєтський Союз, трошки напомадивши, так сказати, слово суверенітет. Ён прапанаваў вчорашні дзень. Ужо ўзровень
дэмакраты, ўзровень думання ў людзей быў вышэйшы. А ён прапануе яшчэ нешта такое імперскае, спрабуючы абмануць сам сябе і ўсіх астатніх. Таму ён адразу не ўспрымаўся. Ён не ўспрымаўся ні дэмакратамі, і не верылі яго асабліва і ніхто астатні. Тым ліку і Ельцын, якому перашкаджала гэта ўлада гарбачоўская і Савецкі Саюз, таму што яны ставілі задачу другую. Я ўжо пра гэта гаварыў у пачатку. Вот. Таму што потым я пасля утварэння СНД 8 снежня 91 года, 11 снежня праз 3 дні у мяне ўжо быў артыкул у «Звяздзе», дзе я пісаў аб тым, што ўтварэнне СНД это выгадна толькі Расіі і што гэта форма арганізацыі створана для рэанімацыі імперыі. Это зразумела было адразу, ўсё закладзена, ніякая, як толькі Расія трошкі там упарадкуе свае нейкія магчымасці, яна пачне выкарыстоўваць гэтыя формы, каб назад эту імперію вярнуць. І цяпер СНД на гэта і працуе. Ну, спочатку ж це планувалося як зустріч Єльцина і Шушкевича. Ні, як Єльцина і Кравчука. Єльцина і Шушкевича. Бо в Новогарьові, коли розглядалося про Новогарова союзний договір, Шушкевич запропонував Єльцину поїхати в Білорусь і спокійно повирішувати без присутності Горбачова, без його того диктату, який там. Шушкевич з Єльцином? Шушкевич запропонував Єльцину. І Єльцин поводився добре, зустрінемося там. Ну, гэта неправдападобна. Я ведаю другую ситуацию, что поговорить как раз хотели Ельцин и Кравчук. Потому что ад іх больш залежала. Ад Шушкевича нічого там не залежала. Яго ніхто сур'ёзна не ўспрымаў, як не ўспрымалі сур'ёзна і Беларусь у гэтых пытаннях. Важно было скаардынавацца паміж Украінай і Расіяй. Ну, а Беларусь это ўжо ў трэцім парадку. І наколькі я ведаю, што прапанова была Шушкевіча, каб сустрэліся ў Беларусі Кравчук і Ельцин. От і все. Повинні бути перемови паміж Єльциним і Кравчуком, а Шушкевич... Але це вже наприкінці жовтня, коли Шушкевич запропонував Єльцину запросити і Кравчука на зустріч. Вы разумеете, я перший раз такое чую и лечу, что это абсолютно неправдоподобно. На что было ехать Ельцину говорить с Шушкевичем? А что это вирішить? Что они могут будуть вирішати? От Шушкевича нічого не залежало. Ну, розмова то йшла це ще на початку жовтня про зустріч Шушкевича і Єльцина в майбутньому. А потім, коли Україна оголосила про референдум, і наприкінці листопада вони бачили, що президентом буде Кравчук, то вже Шушкевич пропонував Єльцину і заодне, як ставиться Єльцин до того, щоб запросити і Кравчука. Чи ви вважаєте, що... Ніяких звесток, ні я, ніхто, хоча я знаходився в парламенті і знав шмат, ніяких звесток об тим, що Шушкевич прапануе сустрэцца Ельцину ў Беларусі і Ельцин згаджаўся, я не меў. Не меў, я першы раз... А як відбулася ця зустріч тоді? А сустрэча адбылася тады, калі паўстала пытанне, калі ты новагароўскі працэс пачаў Гарбачоў штурхаць, і калі сітуацыі пачалі, як кажуць, драматызавацца, таму што ніхто ж на гэта не пайшоў бы, зато нічого не атрымалася б. Ну і неяк трэба было это пытанне вырашыць, то тады, па нашых звестак, як у нас это ўспрымаецца, то тады была прапанована сустрэцца Кравчуку і Ельцину, каб вырашыць, абгаварыць гэтыя пытанні, бо Кравчук не згаджаўся з новагароўскімі прапановамі. Шушкевич таксама, гледзячы на Кравчука і Ельцина, стараўся неяк лавіраваць паміж Гарбачовым і Ельциным. Лавіраваў. І таму наша версія інфармацыі, якая ў нас, што якраз была прапанова, каб сустрэліся Кравчук і Ельцин. Таму што тут яшчэ былі асабістыя ўзаемаадносіны паміж Ельциным і Гарбачовым. Ельцин ні на дух не пераварваў Гарбачова. Ён не мог яго цярпець. Ён проста вар'яцеў, выходзіў з сябе. І таму псіхалагічна это павінна было здарыцца ў нейкай форме вот эта вся. А які особисті стосунки були Шушкевича і Кравчука?
И я не знаю, думаю, что такие далекие. Не думаю, что яны былі паміж сабой. Ва всякім разе я ніколі такого не чуў і не бачыў. І не чуў нават, каб аб гэтым гаварылі. Вот. Думаю, што яны былі даволі. А Шушкевича і холодныя. Єльцина? Шушкевича і Ельцина, магчыма, былі больш такія, ну як тут сказаць, яны былі часцейшыя. Потому что Шушкевич, ён так лавіраваў паміж Ельциным, Горбачовым, ён стараўся аднаго выканаць і другое. Асабліва это паказальны быў апошні з'езд Верховного Совета СССР. Я прысутнічаў. І наша была цэлая дэлегацыя. Усё было дамоўлена на фракцыі, што Шушкевич павінен гаварыць, як выступаць, усё. Вот. Ну і павінен, і вот я бачу, Горбачов галавой кіўнуў, Шушкевич ускакивая, бежит до трибуны, говорит все адваротнае, што дамовіліся. Ён не мог супрацьстаяць ни Ельцину, ни Шушкевичу, ни Горбачову. Это человек. Ну, для этого трэба мець волю, вагу, характар, так сказаць. Ён это все выконваў. Таму я не першы раз это чую, я в это не могу поверить, что Ельцин павінен быў спатыкацца Шушкевичем, Беловежская пушча. А пра што не будуць гаварыць? Ну, тоді якраз вони і хотіли поговорити про новий союзний договір, про вже... Без Кравчука? Принаймні так Шушкевич зробив пропозицію Єльцину. Я думаю, что это некая фантазия. Ельцин бы не сгодился бы говорить без Кравчука. Ну, что он будет говорить с Шушкевичем? Я не уявляю. Зараз, одну хвилиночку. Ну, може, ти чув це? Это Шушкевич сказал, я не хочу это комментировать тогда. Шушкевич может про себе сказать, что хочешь. Я вам говорю, что такого я перший раз чую. І це нелогічно навіть. А на ваш погляд, як насправді це відбувалося? Як після того, як 24 серпня була оголошена незалежність, затим була, все ж таки пізніше була оголошена незалежність Верховною Радою Білорусі, так? У нас 24 серпня, а у вас? У нас 25-го незалежность была. 24-го у нас заборонено КПСС, а 25-го незалежность. В неділю, тобто, проголосили, а у нас в суботу. Ось. І після того пішов об'єднавчий процес. Як він відбувався, на ваш погляд? Ну, тут ситуация такая, что коли были незалежность здобыта таким легким способом, балтыйскія краіны адразу выйшлі в открытые двери, а Украина и Беларусь засталіся. Ну, зразумела, чаму засталіся, потому что не готова была номенклатура до этого, да и на что им это. Вот. Яны мелі надзею, что застанецца Советский Союз, просто, так сказать, там, ці Ельцин шыю зломіць, ці што неяк усё вернецца назад. Яны і цяпер яшчэ думаюць так, у нас, у всякім разе. Вот. Таму, конечно, ім суверэнітэт быў не патрэбны. Вот. Таму яны заставаліся в гэтай сістэме, і ішла гэты ўсе вот час, пакуль яны яшчэ былі разгублены камуністы, і фактычна забароненая кампартыя, ўсё ім, то вот гэтыя месяцы ішла вялікая барацьба, каб здабыць асновы суверэнітэту. Не дэкларатыўныя, а рэальныя. Это значыць беларускае войска. Так. Далей сімволіку. Грошову систему. Да. Далей грашовая сістэма. Далее вернуть своих солдат, далее покинуть маёмасць, не дать магчымасць вывезти в Россию, раскрасці. Вот. Вось гэтыя ўсе пытанні адразу паставіліся, і аб іх ішла і размова ўвесь час. Рыхтаваліся праекты і так далей. І адначасна Горбачов гэты агароўскі працэс яшчэ, так кажуць, тлеў. Вот. Ну і гэтая вот магчымасць ГКЧП ўсё дала магчымасць умацавацца Ельцину, умацавацца яго групе людзей,
Вось, і для таго, каб прыйсці да ўлады, ім гэты ўжо гароўскі працэс практычна перашкаджаў Гарбачоў. Я ўжо казаў, што стаўку трэба было падтрымку атрымаць, каб аб'яднаць усе сілы. Яны зрабілі стаўку на суверэнітэт Расіі, вот, з-пад этого, значыцца, вот, и першыню это вот реанимация имперской идеи, это был суверенитет России, значит, супраць Советского Союза. А теперь идзе вяртанне праз это. Вот. И демократия. Але демократия, рынок, усё, это под видом, значит, супраць Гарбачоўскай этой камуністычнай усей номенклатуры. Гэтым самым яны фактычна, тут вельмі правильно Ельцин рабіў, з пункту гледжання яго задач, які ён паставіў. Вот. И тут ему, конечно, Горбачев ставил великой перешкодой, и вся эта вот публика коммунистичная. Вот. Ему треба было это зробить. Але у одиночку он это зробить не мог. Ему треба было заручиться обовязково Украиной и Казахстаном. Ну и, конечно, Беларуси. Вот. Потому что Украина и Беларусь и субъекты были основальники СССР. Вот. И они предугледживали такие юридичные моменты. Ну а Казахстан, паколькі Назарбаев меў вялікую вагу, і краіна вялікая, і ўсё. Вот. Але ж бачыце, як атрымалася, што абмежаваліся 3. Так што я думаю, што тут усё ж такі рашаючую ролю іграў Ельцин. Да. Хаця мае назіранні так вот паказваюць, што шмат вельмі там рабілася экспромтам. Маю такое адчуванне, я вот назіраў кадры, тэлебачанне, якія там знялі ўсё, што ў іх яснага плана, калі мы сабраліся ў Беларускай пушчы, не было. Былі нейкія асноўныя прапрацоўкі. Ну, паводзіны іх аб этом гаварылі. А ўжо ў Алмаце я сам быў, ужо калі расшыралі СНД і ў перамовах удзельнічаў, усё, я ўжо назіраў тады, як это прадаўжалася. Вот. Так што такое ўражанне, што да канца распрацованага плана не было. Былі нейкія асноўныя установкі, асноўныя задачы. Вот. І, можа быць, нават яны і прыехалі без дакументаў, а там пісалі, як яны казалі. Вот. І таму не было ясна вызначаны адносін да Назарбаева. І Назарбаев не ведаў, што рабіць. Да Москвы даехаў, і Гарбачову, значит, залажыў усё это. Вот. Так што тут шмат такога тыпова расійскага. Экспромт такі, значит, на авось многое было. Ну, а потым ужо працэс ён пашоў так ужо больш мэтанакіравана, з пэўнымі ўжо юрыдычнымі, значит, патрабаваннямі. Вот. Тобто, фактично, як воно було до 19 серпня, так і йшло, поки раптово вони зробили на авось оце КЧП, так вони потім і закінчили цю справу. Вся справа в тым, што договор по СНД, ён, в принципе, мало чым адрозніваецца ад той Новагароўскага. Там же все сказано про адзіную валюту, про аб'яднанне, про усе это, про войска, все. Там же не сказано то, што трымалася. Просто пасля працэс пайшоў суверэнізацыі сваім шляхам. Чему же Лукашенко и кажет, да вы же посмотрите, что там написано, не соблюдается это и так далее. Потому что житё есть житё. Это договор по СНД, это паперка, а житё ж показывает свое. Вот. Тому все ж таки вот эта тенденция суверенизации, она была настолько моцная, что она перакрочила этот договор. Вот. И только теперь, когда Россия экономично смогла ободрать Украину, Беларусь, умацаваць, так сказать, свою бюрократию экономично. Вот. Только теперь яна пачала наступ реальный на Беларусь и реально пачала, так сказать, империю эту реанимировать. А тыя часы это только были такие спробы экономично не дать узвысіцца ни Украине, ни Беларуси. И яна свою задачу выконала. Гайдар зрабіў, так сказать, все профессионально. Тут. Вот.